Якую праблему з пенсіямі прызналі беларускія ўлады, што стала вядома пра таемную паездку Лукашэнкі, а таксама да якой анамаліі ён падобна прыклаў руку. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Усё яшчэ з'яўляюцца трывожныя навіны на тэму Беларусі, Лукашэнкі і вайны. Цяпер выданне The Wall Street Journal піша, што Крэмль узмацняе ціск на Беларусь, імкнучыся пашырыць ваеннае супрацоўніцтва і, магчыма, выкарыстаць беларускую тэрыторыю для адкрыцця новага фронту. Пра гэта паведамляецца са спасылкай на былых і цяперашніх расійскіх і еўрапейскіх чыноўнікаў. Калі верыць гэтым крыніцам, то Масква разглядае Беларусь як плацдарм не толькі для дзеянняў супраць Украіны, але і для магчымых аперацый супраць краін НАТО. Маўляў, на фоне праблем расійскай арміі ва ўкраіне і аслаблення ўнутранай падтрымкі Пуціна, у якасці варыянту Крэмль можа разглядаць рызыкоўную эскалацыю. Асаблівае значэнне Беларусі ў гэтым звязваюць з тым, што на тэрыторыі нашай краіны ўжо размешчана расійская тактычная ядзерная зброя. Што тычыцца канфлікту з НАТО, то гэта зусім не азначае паўнавартасную вайну. Спачатку Крэмль можа пачаць гібрыдныя аперацыі, каб паглядзець на рэакцыю Захаду. Разам з тым, Беларусь ужо аказвае Расіі істотную падтрымку. Гаворка тут ідзе пра пастаўкі бензіну і іншых нафтапрадуктаў на фоне тамтэйшага дэфіцыту паліва пасля украінскіх удараў па нафтавай інфраструктуры. Акрамя таго, Масква выкарыстоўвае наземныя станцыі кіравання дронамі на беларускай тэрыторыі для навядзення беспілотнікаў, а таксама ў Беларусі, паводле выдання, проста цяпер знаходзяцца каля 2000 расійскіх вайскоўцаў. У матэрыяле падкрэсліваецца, што далейшая падтрымка Расіі можа зрабіць Беларусь мішэнню для украінскіх удараў, падобных да тых, якія Кіеў наносіць па лагістыцы і прамысловай інфраструктуры ў глыбіні расійскай тэрыторыі. І ў прынцыпе пра гэта прамым тэкстам паведаміў Уладзімір Зяленскі, выстаўляючы Лукашэнку свой ультыматум. Але крыніцы журналістаў кажуць, што Расія працягвае настойваць на выкарыстанні беларускай тэрыторыі для запускаў дронаў і адцягвання украінскіх сіл з усходніх участкаў. Адзін з былых супрацоўнікаў расійскай разведкі заявіў, што Масква нібыта цісне на Мінск, пагражаючы абрэзаць усе крэдыты і субсідыі, а таксама падняць цэны на энерганосьбіты. Аўтары матэрыялу адзначаюць, што прыкмет неадкладнай падрыхтоўкі ваеннай аперацыі з беларускай тэрыторыі пакуль няма, аднак такая магчымасць ужо разглядаецца. Тым часам беларуская прапаганда пачала рыхтаваць грамадства да загадкавай працяглай камандзіроўкі Лукашэнкі. Многія звярнулі ўвагу, што гэтая раней неанансаваная паездка дзіўным чынам накладаецца на заканчэнне тэрміну ультыматума Зяленскага. Таму беларусаў вырашылі на ўсякі выпадак трохі супакоіць. Для гэтага выбралі прэм'ер-міністра Аляксандра Турчына, які запэўніў, што ўсё ў Беларусі добра круціцца і без ручнога кіравання Лукашэнкі. Цытата: «Прэзідэнтам пабудавана сістэма дзяржаўнага кіравання, якая эфектыўна працуе. Таму нельга сказаць, што ў час адсутнасці кіраўніка дзяржавы нешта кардынальным чынам змяняецца. Урад працуе ў штатным рэжыме, як мінімум 12-13 гадзін на дзень, а кіраўнік дзяржавы, у якім бы пункце свету не знаходзіўся, заўсёды трымае руку на пульсе таго, што адбываецца ў краіне». Канец цытаты. Ну і галоўнае пытанне тут, якім будзе гэты пульс пасля таго, як скончыцца ультыматум. І на гэтае пытанне лукашэнкаўцы рэагуюць вельмі балюча і нервова. Некаторыя прыхільнікі Лукашэнкі пачалі казаць, што раптоўны ад'езд іх правадыра з Беларусі і ёсць адказам на ультыматум Зяленскага. Прычым, на думку прапагандыстаў, гэта адказ прыніжальны. Маўляў, Лукашэнка, як яго не палохай, не мяняе сваіх планаў. Але ж факт, што такі паспешлівы ад'езд выглядае зусім інакш, і праўладныя мысляры ці то не разумеюць, ці то не хочуць гэтага разумець. Дарэчы, ужо з'явілася версія, куды можа паляцець Лукашэнка. Гаворка нечакана можа ісці пра Інданезію. Прынамсі, у інтэрв'ю каналу Аль-Арабія 2 тыдні таму ён казаў пра будучы візіт менавіта ў гэтую краіну. Да таго ж, у мінулым ліпені ў Беларусь прыязджаў прэзідэнт гэтай краіны Прабова Субіянта, а ў снежні Інданезію наведаў сярэдні сын Лукашэнкі Дзімітрый. Праўда, пра даты цяперашняга візіту нічога не паведамлялася, таму, магчыма, перад Інданезіяй Лукашэнка збіраўся заляцець кудысьці яшчэ, але ж падкрэслім, што пакуль гэта толькі версіі. Тым часам выданне «Флагшток» заўважыла цікавую анамалію.
Апошнія трое сутак не фіксуюцца пралёты расійскіх ударных дронаў уздоўж беларуска-украінскай мяжы, хаця яшчэ нядаўна гэта было звычайнай з'явай, і пралёты беспілотнікаў на свае вочы назіралі жыхары прыгранічных населеных пунктаў Беларусі. Апошні такі выпадак фіксаваўся раніцай нядзелі 21 чэрвеня. Пры гэтым усе наступныя дні Чарнігаўшчыну па-ранейшаму працягвалі атакаваць расійскія дроны, але іх накіроўвалі па іншых траекторыях, якія не закраналі украінска-беларускі прыгранічны участак. У сувязі з гэтым пачалі з'яўляцца чуткі, што Лукашенка ўсё ж зрабіў высновы з украінскага ультыматума і цішком адключыў тыя рэтрансляторы. А сёння гэта пацвердзіў украінскі бок. Уладзімір Зяленскі паведаміў, што рэтрансляторы ў Беларусі і сапраўды перасталі працаваць з 22 чэрвеня. То бок перад сваёй камандзіроўкай Лукашенка ўсё ж даў загад іх адключыць. Беларускія ўлады самі агучылі сур'ёзную праблему з пенсіямі. У міністэрстве працы паведамілі, што многія рэгіёны не могуць самастойна забяспечыць выплаты пенсіянерам, і дзяржава вымушаная дакідваць ім грошы з таго, што зарабляе Мінск і Мінская вобласць. Справа ў тым, што ў Беларусі дзейнічае салідарная пенсійная сістэма. То бок людзі, якія цяпер працуюць, плацяць дзяржаве ўнёскі, грошы з якіх ідуць на пенсіі. Таму і атрымліваецца пэўны перакос. Праз дэмаграфічны крызіс пенсіянераў паціху становіцца ўсё больш, а работнікаў усё менш, і ў бяднейшых рэгіёнах унёскаў ад працоўных ужо не хапае. Такая пенсійная сістэма засталася ў спадчыну ад Савецкага Саюза, а Лукашенка, як вялікі прыхільнік усяго савецкага, яе мяняць не стаў, але і падняць нараджальнасць ён таксама не змог, таму цяпер беларуская дзяржава паціху пачынае сутыкацца з праблемамі, якія, калі нічога не мяняць, будуць толькі пагаршацца. Нараджальнасць не расце, а значыць, што перакос у бок пенсіянераў будзе толькі павялічвацца, і раней ці пазней перад уладамі паўстане патрэба радыкальнага рашэння. Альбо больш браць з тых, хто працуе, альбо менш плаціць тым, хто на пенсіі, альбо ўсё больш грошай перакідваць на пенсіі з іншых бюджэтных сфер, ці зноў павышаць пенсійны ўзрост. Усе гэтыя варыянты маюць відавочныя мінусы, ну і таксама не дадуць папулярнасці ўладам. Праўдападобна, што цяпер пытанне папулярнасці ў народзе Лукашенко ўжо не вельмі хвалюе, бо ў размове з парталам «Зеркала» эксперты-эканамісты Цэнтра Бюрок звяртаюць увагу на адзін важны момант. Ужо некалькі гадоў улады ніяк не давядуць памер сярэдняй пенсіі хаця б да 40% ад сярэдняга заробку па краіне. Пры тым, што зрабіць гэта яны могуць. Аналітыкі прызнаюць, калі дзяржава ўсё роўна ўлівае вялікія грошы з казны ў пенсіі, то цалкам магла б павялічыць гэты памер, каб плаціць крыху больш. Але тое, што гэтага не адбываецца, звязана не столькі з недахопам сродкаў, колькі з палітычнай сістэмай. Маўляў, Лукашенка канчаткова адмовіўся ад гульні ў дэмакратыю, і цяпер яму ўжо не так важна сапраўднае меркаванне народа, рэйтынгі і ўсё астатняе. Прасцей кажучы, Лукашенку ўжо не трэба купляць галасы пенсіянераў, якія заўсёды былі галоўнай часткай яго электарату, бо за апошнія гады ён выдатна зразумеў, што ўтрыманне ўлады залежыць не ад пенсіянераў, а ў першую чаргу ад сілавікоў. Сумнавядомая суддзя пайшла на павышэнне. Паводле указа Лукашэнкі, 55-гадовая намесніца старшыні Фрунзенскага суда Мінска Юлія Блізнюк стала суддзёй Мінскага гарадскога суда. Блізнюк знаходзіцца пад санкцыямі за актыўны ўдзел у палітычным пераследзе беларусаў. Яна асудзіла дзясяткі чалавек па палітычных крыміналках, а яшчэ дзясяткі чалавек адправіла на суткі па адміністратыўных пратаколах. Напрыклад, гэтая суддзя штрафавала Паўла Севярынца яшчэ ў 2016, давала 10 сутак за бел-чырвона-белыя шторы ў 20-м, саджала беларусаў на 2 гады за надпіс «Не забудзем» на асфальце і давала 5 гадоў тым, хто адбіваў людзей у сілавікоў. Цікава, што ў Юліі Блізнюк ёсць 2 дачкі, і абедзве працуюць у рэпрэсіўнай сістэме. Напрыклад, 20-гадовая Настасья вучылася на следчую, а вось 35-гадовая Кацярына пайшла ў суддзі, як і маці. Ну а муж Кацярыны і, адпаведна, зяць Юліі, 35-гадовы Дмітрый Бялан, вядомы дзякуючы працы на пасадзе другога сакратара Цэнтральнага раённага камітэта БРСМ. На смеццевым заводзе ў Віцебску знайшлі цела немаўля. Яно было загорнутае ў пакет, і на страшную знаходку звярнулі ўвагу толькі на лініі канвеера па сартаванні адкідаў. Афіцыйнага паведамлення міліцыі наконт гэтага здарэння не было, і ніякіх іншых падрабязнасцяў мы пакуль не ведаем. Але адметна, што гэта ўжо не першы падобны выпадак на Віцебшчыне. Так, у снежні 2020 года цела нованароджанага знайшлі ў смеццевым кантэйнеры ў Віцебску.
Яшчэ адна дзікая гісторыя здарылася пад Мінскам. Там мужчына, які толькі-толькі вызваліўся з калоніі, забіў 2 пажылых жанчын. Па выхадзе на волю мужчына паехаў у вёску Забірозаў Калагойскага раёна. Там на працягу тыдня мужчына тайна жыў у доме, з якога раней ужо краў рэчы. А калі пажылая гаспадыня дома прыехала на лецішча з сяброўкай, то адбылася бяда. Мужчына збіў іх, але пасля угаварыў сесці ў машыну, паабяцаўшы, што павязе іх у бальніцу. Насамрэч ён адвёз ахвяр да іншай вёскі, дзе забіў іх, а целы проста закапаў. Ужо на наступны дзень злачынцу затрымалі ў Лагойску, і цяпер мужчына знаходзіцца пад вартай. На яго завялі цэлы шэраг крымінальных артыкулаў, у тым ліку за забойства, і цяпер яму пагражае нават найвышэйшая мера пакарання. 2 гады таму усіх шакавала навіна, што колішняя зазноба і муза Владзіміра Караткевіча пакінула ў спадчыну Пуціну калекцыю мастацтва на $2 мільярды. Цяпер жа стаў вядомы фінал гэтай гісторыі, які аказаўся яшчэ больш дзіўным. У канцы 50-х гадоў Ніна Молева была выкладчыцай вышэйшых літаратурных курсаў у Маскве, калі там вучыўся Владзімір Караткевіч. Яна стала прататыпам Ірыны Горавай, гераіні рамана «Леаніды не вернуцца да зямлі», у якую быў закаханы галоўны герой. Як у рамане, так і ў жыцці Молева была замужам за мастаком Эліем Бялюціным. Караткевіч прызнаваўся, што рамансаванне з ёй было платанічным, але ж малады пісьменнік усур'ёз збіраўся зарабіць да лета 1960-га 200 000 рублёў на кінасцэнарыях і п'есах, і гэта ў часы, калі настаўнік зарабляў 700 рублёў за месяц. Караткевіч хацеў купіць пад Масквой дом і машыну, каб Ніна, сышоўшы ад мужа да яго, не стала жыць горш. Праўда, Молева ад мужа сыходзіць не збіралася, а ў Караткевічу яна бачыла толькі маладога і дзёрзкага правінцыяла, і ў выніку ў іх нічога не атрымалася. У 2024-м, ужо пасля сваёй смерці, Ніна Молева раптам стала галоўнай гераіняй усіх навінаў, бо паводле яе завяшчання яе вялікая калекцыя мастацтва павінна была адысці дзяржаве ў асобе прэзідэнта Расіі. У сродках масавай інфармацыі тады былі паведамленні пра унікальны збор коштам да $2 мільярдаў, які ўключаў творы Леанарда да Вінчы, Рубенса, Веласкеса, Рэмбранта ды іншых сусветна вядомых мастакоў. Але ж пасля эксперты праверылі карціны і прыйшлі да высновы, што ў калекцыі Молевай няма ніводнага сапраўды выбітнага твора сусветнага значэння, а большасць карцін увогуле з'яўляецца копіямі сярэдняга ўзроўню, ды яшчэ і пашкоджанымі праз неахайнае захоўванне. Цікава, што на працягу дзесяцігоддзяў Молева і яе муж Бялюцін расказвалі пра сваіх продкаў, якія нібыта набылі гэтыя творы мастацтва яшчэ ў дасавецкія часы. Але сучасныя даследчыкі, вывучыўшы архіўныя дакументы, прыйшлі да высновы, што тыя аповеды пра калекцыю былі выдумкамі. Тэхнічка так эмацыйна звольнілася са смалявіцкай гімназіі, што чыноўнікі паехалі туды з рэйдам. Жанчына напісала, што рашэнне ўладкавацца на працу ў гэтую навучальную установу было яе самай вялікай памылкай. А таксама былая работніца на відэа паказала навучальнай установе непрыстойны жэст. У выніку ва ўпраўленні па адукацыі і спорце смалявіцкага райвыканкама тэрмінова адрэагавалі на гэтае відэа. У гімназію адправілі праверку, але ж ніякіх праблем яна не знайшла. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.